І ось так роз'юшний натовп забив усе моє плем'я. Усіх, окремя мене? О, але ж де мої манери? Я Фірболг. Для сяброў знішчы забаўная мянушка, якую для мяне придумаў натоўп. Гэта скарачэнне. Ад знішчы гэта агнём. Вы таксама можете стаць маімі сябрамі. Дык, што прывяло вас у маю глуш? Просто... Падарожнічаем. У нас тут не было падарожнікаў з той самай бойні. Ах, у нашыя дні людзі проста бачаць мяне, крычаць ад жаху і ўцякаюць. Можу сказаць, даволі цяжка быць Фірболгам зараз. Павер мне, як чалавек-мужчына, я разумею, што такое ганенні. Ганенні? На чалавека-мужчыну накшталт цябе? Будучы паўэльфам, я ніколі не опісвалася ні ў адзін з бакоў сваёй сям'і. Я заўсёды была паміж двума светамі. І абодва бакі заўсёды бачылі ва мне зашмат ад іншай расы і ненавідзелі за гэта. Працягвай. О, не. Не-не-не-не-не. Мы не будзем гэтага рабіць. Мы не будзем гаворыць пра нашы трагічныя перадгісторыі і збліжацца дзякуючы ім. Ненавідзелі? Ты думаеш, цябе ненавідзелі? Алло, ты Флінг? Проклятая ладословная? Апантанная д'яблам? Нічога не нагадвае. Мы што? У нас і што, спаборніцтва? Усё сваё дзяцінства я правяла ў замкнёнай у сядзібе са сваёй сям'ёй. Кожны раз, калі я выходзіла на вуліцу, у мяне цымсці кідалі. Памідоламі, капустай, а яшчэ і брусельскай капустай. У мяне таксама часта штосьці кідаюць. Садавіну, гародніну, сякеры. Гэта прызначалася для маёй сям'і. Прынамсі, у вас была сям'я. Моя маці памерла падчас родаў, і выхоўваць мяне прыйшлося майму бацьку. Я ніколі не змагу апраўдаць яго чаканні і стаць ідэальнай эльфійкай, як моя маці. О, маці, га? Маю маці натоўп забіў камянямі да смерці. Мне яе не хапае. Ой-ой-ой. У маёй сям'і толькі хлопцыкам дазвалялася займацца магіяй. Таму што магія агню была занадта непрадказальна для такіх маленькіх дзяўчынак, як я. О, дарэчы, пра агонь. Той жа натоўп спаліў майго бацьку. Ха, я не переставаў крычаць. Раскоша? Мой бацька спрабаваў выдаць мяне замуж за шляхецкага сына. Але я ўжо сустрэла каханне свайго жыцця. Калі я адмовілася ад шлюбу, бацька выгнаў мяне. Я памятаю каханне свайго жыцця. Нектар. Натоўп адрэзаў ей ногі. Пасля гэтага дом ужо не быў ранейшым. Прынамсі, у вас ёсць дом, а ў мяне не. Я хацел даказаць, што магу кантраляваць полымя. І аднойці ночью я зрабіла гэта. Уся сядзіба была знішчана агнём, разам з усімі, хто ёй быў. Я адзіная паўстала з попелу. І добра, што так. Яны заслужылі гэта. Пачакай, ты спаліла свой дом і ўсю сваю сям'ю ў ім? Гужыць не так ужо і дрэнна. Аднойці я памерла. Чакай, што? Ага, мяне білі, катавалі, а потым забілі. А потым зноў ажывілі мяне, каб зноў забіць. І чараўнік праклінаў мяне. І ведьма, яна ператварыла мяне ў жабалюда. І вось як я страціла зукі, і цяпер не змагу іграць на піяніна. Праверка праніклівасці. Мы ёй верым? Ні кроплі. А што наконт цябе? Людзі са шчаслівай сям'і не ідуць паляваць на драконаў. Дай угадаю, твая сям'я была забіта бандытамі, знішчана драконамі, прыгняталася грамадствам, прынесена ў ахвяру чарадзеямі, з'едзена этынамі, закатавана табаксі, выпіта юаньці. Якога хрэна? Не! Мае бацькі жывыя і любяць мяне. Яны нават аплацілі маю вучобу ў каледжы для бардаў. Я езджу дадому кожныя выхадныя. Мы ладзім сямейны абед кожную нядзелю. Што за мяне так? Ну, я безумоўна рады, што ў нас была гэта магчымасць скінуць увесь гэты негатыў з нашых плячэй. Так што мы можам вярнуцца да таго, каб быць добрымі сябрамі, якімі былі так доўга, так жа? Рабяты? Яны не адказваюць. Быццам, я зноў стаў нябачным. Часам такое здараецца. О, гей, здарова! Гэта я, ваш любимый Фірболг, знішчы это. Я тут каб пагаварыць аб пажарнай бяспецы. Не, пачакайце, гэта неправільна, чаму гэта мо тут? Ах так, ці ведаеце вы, што мае любімыя сябры — гэта Дир Сталкер. Вы таксама можете быць маімі сябрамі. А вы ведаеце, што робяць сябры? Яны ставяць лайки і падпісваюцца. Buy merchandise like t-shirts, tote bags, mugs and stickers. You can even buy one of me. Imagine putting a Kill It sticker on your drink.
then every time you go to have water, you're having a drink with Killet. Ударьте по значку «Заначка». Я не ведаю, что такое значок «Заначка», просто чую голоса и кажется, скорее ласка, скажи это. Мне никто не отказывает. Ніколі. Тут так самотно. Гэта нават не вавёрка. Лайк і падпіска. Іх вяруйце нашаму патрыёну. Мне не было б так сумна, калі б вы далі мне грошы.